У гэты век, калі хтосьці дае манну жыцця усяму чалавецтву праз хлеб і віно Пасхі, кім гэта яго паказвае? Хто даў ізраільцянам манну у часы старога запавету? Гэта быў Бог. У другім раздзеле адкрыцця Бог сказаў: пераможцу дам спажываць патаемную манну. Урэшце, нават у гэты век, толькі Бог можа даць нам манну. У размовы з іудзеямі у Ісуса спыталі: якую ж ты даеш азнаку, каб мы ўбачылі і паварылі табе? Што ты робіш? Бацькі нашыя елі манну у пустыні. Ісус сказаў ім, што Ён манна жыцця, і Ён дасць ім манну жыцця. Што Ён меў на ўвазе, кажучы гэта? Нават не кажучы прама, што Ён Бог, яны павінны былі ведаць, што Ён і Бог. Аднак яны сказалі, якія дзіўныя словы. Многія людзі адвярнуліся і ўжо не хадзілі з ім. Што здарылася з гэтай маннай, праўда і навага запавету Пасхі на працягу цёмных вякаў. Яна была ўкрыта. Яна прайшла доўгі шлях у 1600 гадоў, і ніхто не змог яе знайсці, адкрыць ці адсвяткаваць. Па гэтай прычыне у 25 раздзеле кнігі Ісаі яна апісваецца як даўно захаванае віно. У кнізе адкрыцця яна апісваецца як патаемная манна. Хто той і хто дае нам гэтую манну? Калі Бог прыходзіць і дае нам манну, мы павінны адразу зразумець: а, гэта Бог. У наш час кажуць, што існуе шмат рэлігійных лідараў. Аднак, згодна з прароцтвам Бібліі, хто дае чалавецтву хлеб і віно Пасхі у гэты век? Хто выканвае гэтую працу? Назіраючы за яго працай, мы павінны адразу пазнаць яго. Нягледзячы на тое, што прароцтвы спраўджваліся проста на іх вачах, іудзеі не маглі іх распазнаць. Калі Ісус уехаў у Єрусалім на асляняці, многія выйшлі яму насустрач. Яны знялі з сябе вопратку і пасцілалі яе на дарозе, кричачы: «Осанна, благословлёны той, хто ідзе у імя Давіда». Гукі хвали напоўнілі увесь хорад Єрусалім вялікай радасцю. Нягледзячы на гучныя халасы хвалы Богу, іудзеі не прызналі гэтую падзею часткай прароцтва. Замест гэтага яны папрасілі Ісуса забараніць людзям хваліць і вітаць яго. Што Ісус сказаў у адказ? Калі гэтыя людзі будуць маўчаць і не будуць крычаць, што ж тады закрычыць? Ён сказаў: «Дык камяні захалосяць». Умілаваныя, нават калі прароцтвы спраўджваліся. Многія людзі проста жылі сваім паўсядзённым жыццём са звычайнымі думкамі. Кажуць, што сам Бог прыйдзе, каб выканаць частку прароцтва у кнізе прарока Захарыі раздзел 9. Тым не менш, яны спыталі: «Хто гэта едзе на асляняці?» Ісус не толькі абяцаў вечнае жыццё тым, хто есць яго цела і п'е яго кроў падчас яго першага прышэсця, але Ён таксама уваскрасіць іх у апошні дзень такім жа чынам. Дык, хто ж той, хто дае нам хлеб і віно? Ён меў на ўвазе: ведайце, што гэта я, зразумейце, што я Бог, ніхто іншы не можа зрабіць гэтую працу. Калі роля, якую павінен выконваць Бог у выніку, выконваецца кімсьці іншым, гэта было б няправільна. Нягледзячы на тое, што справы Ісуса адносна Пасхі падрабязна апісаны ва ўсіх 66 кнігах Бібліі, ці не дзіўна, што ніводная царква не адзначае Пасху. Нягледзячы на тое, што Бог паказвае ім усё і вучыць іх усяму, ёсць прычына, чаму многія біблейскія даследчыкі і рэлігійныя лідэры сёння не лічаць гэта важным. Гэта таму, што гэтая роля ім не належыць. Гэта роля, якую можа выканаць толькі Бог, калі Ён прыйдзе. Вось чаму Бог сказаў: «Пераможцу дам спажываць патаемную манну. Я таксама дам гэтаму чалавеку новае імя».
Бог обіцяє не тільки дати потаємну манну, але й тим, хто правильно розуміє і приймає манну. Ён дасть нове ім'я, яке відрізняється від того, яке Ён використав, коли уперше прийшов на землю. Це нове ім'я Ісуса, а не само ім'я Ісус. Тоді нове ім'я Ісуса – це ім'я того, хто приносить манну. Хіба Ён не Христос Ансанхонг? Айцец Ансанхонг обвістив нам правду про Пасху нового заповету і дарував нам манну життя. Усе справи Бога утримлюються у пророцтвах Біблії. Як сказав Бог, яни ж свідчать про мене. Я сподіваюся, що і ви, і я будемо більше розуміти Айця праз Біблію і расти у досконалій вері.